Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют усім. Хлопчики, а у вас есть мары? Вядома, ва ўсіх яны ёсць. Думаете? Ва ўсіх? Ну, у нас з Лесікам дакладна ёсць, так? Ага. А якія? Давай так, калі ты першая пра іх размову пачала, то табе першай і расказваць. Ну, добра. Правда, у мяне іх так много, што я не ведаю, з якой пачаць. Пачынай з самай вялікай і важнай. Паспрабую. Самая моя вялікая і важная мара, каб людзі ва ўсім свеце жылі дружна і ніколі не сварыліся. Кася! Што? Вось ужо не чакаў ад цябе такой грандыёзнай мары. Хо. Я думаў, ты толькі пра строй ды ўпрыгажэнні думаеш. Ты, оказывается, мяне зусім не ведаеш. Падобна на тое. Не крыўдуй, калі ласка. Мне твая мара вельмі падабаецца. А пачынаць, думаю, трэба з сябе. Хто сам добры, у таго і сяброў шмат. Правільна. А ты, Лесічак, пра што марыш? Я... Каб вучоныя прыдумалі, як зрабіць нашу зямлю зноў чыстай і прыгожай. Ого! Таксама вельмі добрая і важная мара. Але мы самі павінны сачыць за чысцінёй. Вядома, пакуль вучоныя думаюць, можам дапамагаць нашай планеце. Калі не пакідаць пасля сябе смецце і бруд, ужо добра будзе. Гэта разумее кожны. Праўда, сябры? Малайцы, я і не сумняваўся. Ну, а ты, Ягор, пра што самае важнае марыш? Я хачу, каб людзі марылі пра нешта добрае для ўсіх, як і вы. Ягор, цябе самае лепшае жаданне. Яно адразу ўсё вырашае. Так, калі думаць не толькі пра сябе, але і пра іншых, то і ніякіх спрэчак, ніякага бруду не застанецца. Ну а вы, сябры, пра што марыце? Пакуль гледачы думаюць, можа, уключым мульчик. Гэта хоць і маленькае жаданне, але таксама для ўсіх. Добра, глядзім. Сябры, мы вырашылі распачаць сёння чарговае віртуальнае падарожжа па Беларусі. Так, у нашай краіне столькі цікавых мясцін, што ніякія замежныя не трэба. І пачнем з Полацка. Чаму менавіта з яго? Чаму? Бо гэта наш самы старажытны горад. Полацк размешчаны на поўначы ад Мінска, у Віцебскай вобласці Беларусі. Першыя згадванні пра яго з'явіліся яшчэ ў 862 годзе. Уяўляеце, як даўно? Так, болей за 1100 гадоў таму. Але археолагі лічаць, што горад існаваў яшчэ даўней. І за гэтыя часы чаго толькі Полацк не перажыў. Чаго? І вікінгі на яго нападалі. Ого! І з крыжаносцамі ён змагаўся. І са шведскімі, і з французскімі, і з нямецкімі войскамі. І заўсёды адваёўваў свабоду. Так, спачатку горад быў цэнтрам Полацкага княства, а пазней увайшоў у склад Вялікага княства Літоўскага. Скарочана ВКЛ. Тут нарадзілася многа знакамітых людзей. Сярод іх асветніца Ефрасіння Полацкая і беларускі першы друкар Францыск Скарына. Гэтыя імёны ведаюць усе. Сучасны Полацк – адзін з найпрыгажэйшых гарадоў Беларусі. Ён размешчаны ў маляўнічай мясціне, дзе рака Палата упадае ў заходнюю дзвіну. О, прыгожа! Над горадам узвышаецца Сафійскі сабор, закладзены вельмі даўно, яшчэ пры жыцці князя Усяслава Чарадзея. Такія храмы тады былі вялікай рэдкасцю. Толькі ў Кіеве і Новгарадзе стаялі падобныя. Просто вачэй не адвесці. Ён мне нагадвае белы карабель, які плыве па рацэ. Сапраўды, вельмі падобны. У Полацку мноства і іншых гістарычных помнікаў. Напрыклад, Барысаў камень, чырвоны мост цераз раку Палата і самы незвычайны помнік у нескладовым. Бо толькі ў беларускай мове ёсць такая літара. Абсалютна правільна, Ягор. Можна прайсціся па старажытных вуліцах Полацка, паглядзець на заходнюю дзвіну з вышыні Сафійскай гары, наведаць музей беларускага кнігадрукавання, прысвечаны Францыску Скарыне, і дзіцячы музей. Дзіцячы! Ух ты! Мусіць, там вельмі класна. Яшчэ як, многае можа нават здзівіць. Здорово! Хачу туды. Калі адпраўляемся ў Полацк? Прапаную на бліжэйшых выхадных. Ура! І вы, сябры, калі яшчэ не былі ў самым старажытным горадзе Беларусі, прапануйце бацькам наведаць Полацк.
Магчыма, мы нават там і сустрэнемся. Ну а зараз мультфільм. І прывітанне тым нашым гледачам, якія ў Полацку жывуць. А давайте пагуляем у одну цікавую гульню. Давайте, у якую? Называется «Так і не». Ой, я яе вельмі люблю. І ўжо падрыхтавалася. Вось гэтыя дзве паперкі з малюнкам для кожнага з вас, хлопчыкі. Але ж дзе малюнкі? Не пераварочвай. Яны з другога боку. У тым і справа, што вы павінны адгадаць, што на іх, не зірнуўшы. І толькі потым, калі вы угадаеце, ці здадзіцеся, можна будзе на іх паглядзець. Я ведаю такую гульню. І я. Мы ў такое ўжо гулялі. Трэба задаць усяго 5 пытанняў, каб адгадаць, так? Правильно. І пытанні павінны быць такія, каб можна было адказаць толькі так ці не. Ну што, пачынаем? Пачынаем. Хто першы? Ты, Ягор. Ну, задавай першае сваё пытанне. Добра. Гэта жывёла? Так, Яна жыве на сушы? не, Значыць, у вадзе. ужо 2 пытанні. Там шмат хто жыве, Ягор. Гэта можа быць рыба ці які іншы падводны жыхар. О, ёсць ідэя, толькі трэба яе праверыць. Давай. Кася, а ці ёсць у той жывёлы жабры? Малайчына, добрае пытанне. Не, жабраў няма. Няўжо здагадаецца? Увага, Ягор. 4-е пытанне. Гэта жывёла лічыцца самая вялікая ў свеце? Ну, трэба ж. Так, і апошняе. Гэта кіт. Пакуль не скажу. Глядзі малюнак. О, угадаў. Выдатна, Ягор. А зараз твоя чарга, Лесік, адгадваць. Я гатовы. Лесік, ты адгадавай, а я пакуль для Касі заданне прыдумаю. І правільна, няхай і яна згуляе. Згуляю, але зараз ты. Значыць, у мяне ёсць усяго 5 пытанняў. Ага, Першае. Гэта жывёла. так. Другое. Яна жыве ў вадзе. Не, Значыць, на сушы. У цёплых краінах. не. І гэта ўжо 3е пытанне. Засталося 2. Так, калі не ў цёплых краях, магчыма, ў халодных. Яна жыве на паўночным полюсе? Так. Апошняе 5е пытанне. Трэба добра падумаць, каб не памыліцца. Хто жыве на поўначы? Алені, цюлені, палярныя птушкі розныя. Каго я забыў? Белага медведя. О, сапраўды, дзякую. Эх, шкада, што толькі одно пытанне засталося. Давядзецца рызыкаваць. Ну хто гэта, Лесік? Можа, гэта белы мядзведь? Ого! Угадаў! Вось, віншую, Лесік. Ура! І я малайчына! Цяпер твоя чарга, Кася. Гатовы малюнак, Ягор? Гатовы, толькі табе і гледачам пакажу. Ага, зразумей, а ты не падглядвай. Падумаеш, вельмі трэба. Давай угадвай лепей. Добра. Першае пытанне. Гэта жывёла? Не, Птушка? не. Што ж гэта? Дрэва? Так. Ура! Адгадваю далей. Ужо 3 пытанні. Не памятаю я. Што ж гэта за дрэва? Ну, Яно з лісцем? не. А, з іголкамі? Так, Дык можа гэта елка? правильно, угадала, Кася. Ура! Я таксама малайчына. Ты цудоўна справілася. Фу, цяжкавата было. Трэба адпачыць. Мульцік паглядзець можна? Можна. Глядзі. Вось і скончылася наша праграма. Час развітвацца. Але ж ніхто тут сумаваць не збіраецца, правда? Не, мы сёння многа чаго запланавалі і многа чаго павінны паспець, як і нашы гледачы. Тады насустрач новаму цікаваму дню. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Як заўсёды чакаем вас зранку. У нашым добраранку!